Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні мінамётныя разлікі батальёна Літвін працавалі на юге Украіны па жывой сіле ворага і інжынерным збудаванням. На гэтым жа напрамку працавала група сапёраў па размінаванні тэрыторый, якія былі дэакупаваныя. Мінамётныя разлікі СПГ-9, МК-19 і аэравыведка батальёна Волат працавалі ў Бахмуце. Аказвалі агнявую падтрымку сумежным падраздзяленням ЗСУ. Пацверджана, што было знішчана не менш за 7 адзінак жывой сілы ворага. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Круцова на мінулым тыдні займалася падрыхтоўкай ваяроў і праводзілі трэніроўкі і баявое зладжванне асабовага складу. Матарызаванае падраздзяленне палка Каліноўскага працягвае праводзіць эвакуацыю тэхнікі з Бахмута. Падчас адной з эвакуацый быў падбітым нашым ТЛБ і адзін з ваяроў атрымаў параненне. Гаспіталізацыя не спатрэбілася, яго жыццю нічога не пагражае. Медрота палка Каліноўскага працягвае ратаваць жыццё ваяроў на бахмуцкім накірунку. Паспяхова была выканана задача па дапамозе агнявым разлікам батальёна Волат. Страт на мінулым тыдні няма. 31 сакавіка быў роўны год з вызвалення Бучы. На павароце з Ворзеля на Бучу будзе адноўлены самы вялікі сцяг Украіны і ўсталяваны памятныя знакі, сімвалы падзякі падраздзяленням, якія супрацьстаялі акупантам. Ваяры палка Каліноўскага таксама прымалі ўдзел у баях за Бучу. Гэта былі амаль першыя баі нашага падраздзялення, першыя страты, першы вопыт. Але беларускія добраахвотнікі з палка Каліноўскага паказалі сваю мужнасць і гераічнасць. Нагадаем, што полк Каліноўскага ёсць амаль ва ўсіх сацыяльных сетках. Афіцыйныя спасылкі вы можаце ўбачыць на экране і ў апісанні да відэа. Усе навіны, кадры баёў і моманты жыцця палка вы можаце знайсці як у соцсетках, так і на нашым сайце. Калі вы жадаеце дапамагчы палку Каліноўскага, то ўсю інфармацыю і кантакты давераных валанцёраў вы можаце знайсці ў апісанні да відэа і на афіцыйным сайце палка. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!